У эфіры Белсату размова. З вами Віталь Цыганкоў. Гэтыя месяцы пасля прэзідэнцкіх выбараў на вуліцы беларускіх гарадоў выходзяць не толькі супрацоўнікі Міністэрства ўнутраных справаў, але часам і вайскоўцы, і ваенная тэхніка. Але якая ідэалогія пануе сёння ва ўзброеных сілах Беларусі? Які патрыятызм ёсць у беларускіх вайскоўцаў? Гэта тэма нашай сённяшняй размовы, і наш госць, падпалкоўнік запасу Віталь Чыквінскі, былы выкладчык Военной академии Беларуси. Добрый день. Добрый день. Я абазначыў вас як былога выкладчыка, і, напэўна, адразу першае ж пытанне ўзнікае, з якога часу вы сталі былым і чаму? Так, я ўжо больш як тыдзень беспрацоўны, ці былы выкладчык. Вельмі шкада, таму што гэта не была мая ідэя звальняцца з акадэміі, нягледзячы ні на што. Гэта была ідэя майго кіраўніцтва. І вельмі мне крыўдна тое, што у гэты самы момант, калі мы запісваем перадачу, праходзіць у адной з аўдыторый ваеннай акадэміі лекцыя, якой я прысвяціў шмат свайго часу, і гэта быў адна з маіх мэт пры выкладанні дысцыпліны ваеннай гісторыі, тэма «Беларусь у войнах мінулага». І, на жаль, гэту лекцыю, у гэтай лекцыі, дзе разглядаецца тысячагадовая гісторыя беларускага народа, я ўжо бачу таго выкладчыка, які замяніў мяне, і ён уже выстаўляе тых самых, разглядаючы першае пытанне, тых самых полацкіх князёў Рагвалодавічаў разглядае як сепаратыстаў, разглядае Кастуся Астрожскага як здрадніка расійскаму царству, калі ён трапіў у палон і 6 год там знаходзіўся. І разглядае іншых нашых герояў. Там будзе трэцяе пытанне лекцыі, гэта паўстанне Кастуся Каліноўскага, 63 год, і я таксама разумею, што там ўжо будуць адмоўныя нейкія адзнакі. А хіба так можна? То бок, хіба няма нейкага такога устаноўленага стандарту беларускай гісторыі, які ёсць у падручніках, пачынаючы ад школы да універсітэтаў, да акадэміяў любых войскаў і любых міністэрстваў, і прыходзіць выкладчык, скажам, шчыра, рускаміраваць і пачынае выкладаць зусім па-іншаму? На жаль, так яно і атрымліваецца, разумееце? Таму што, разглядаецца нейкая падзея, любая з ваеннай нашай гісторыі, і выкладчык можа даць нейкія свае ацэнкі. Не тое, што там самі эмоцыі перадаць нават, што пра тое самае паўстанне Каліноўскага выстаяць. Там 3 асобы такіх: Каліноўскі, Рублеўскі, Траўгут. І ўсё, выкладчык можа нават не хлусіць, а сказаць, што глядзіце, гэта 3 палякі. Все, і паўстанне было польскім. І не лезці некуды глыбей. А там якраз-то трэба разглядаць гэта ўсё больш глыбока. І трэба нават гэту лекцыю выкладаць такім чынам, каб курсант, калі адтуль выходзіць з гэтай лекцыі, яго як крылы вырасталі, што ён ганарыўся, што ён беларус. І выкладчык, праграме того не мае, проста адну хвіліну можа пра гэту лекцыю, якая мне ў душе сядзіць, мне крыўдна, што я зараз не там, не в аўдыторыі сваёй любімай, і перада мной павінен сёння быў знаходзіцца факультэт агульнавайсковы, які з спачынку вярнуўся. Это вельмі класная аўдыторыя, это будучыя пехацінцы, танкісты, ідэолагі, псіхолагі. Мне вельмі крыўдна. Ужо ў пачатку размовы вы сказалі, што гэта не было, скажем, вашым памкненнем, вас звольнілі, але звычайна ў гэтыя, месяцы многія людзі сыходзяць за ідэалагічных палітычных прычынаў у знак пратэста. Так, я зразумела, у вас трошкі іншая гісторыя. Ужо перадвыбарную кампанію, трапіўшы, я не скажу, што выпадкова, з жонкай трапіўшы на адзін з пікетаў Святланы Ціхановскай 30 ліпеня, які быў дазволены. Я проста не бачу, што я раблю нешта па-за законам. Все, і з гэтага пачынаецца такое цкаванне, тэлефонныя званкі і так далей. І калі я ўжо выходжу з адпачынку, званкі майго кіраўніцтва, калі я прыходжу на працу, і мне ўжо кажуць наўпрост: все, акадэмія хоча з вами разарваць кантракт. Як выніку фармулёўка гучала? Гэта не, фармулёўкі двухбаковыя? Так, таму што мне казалі, у мяне яшчэ 2 гады кантракт. 2 гады кантракт, мне юрысты сказалі: што ты будзеш звальняцца, все, ты нічога не робіш, проста нічога кепска, нават не парушаеш закон. Все. Але уявіце, немагчыма працаваць у такіх умовах, калі проста ціснуць,
Ну, даціснулі. І шкада, ведаеце, што ну, вось за гэты час пасля таго, як мяне звольнілі, заставілі звольніцца па асабістаму жаданню, атрымліваецца, многія людзі мяне падтрымалі, і не многія, але знайшліся такія паважаныя людзі, якія сказалі, што дарэмна ты гэта зрабіў, дарэмна ты гэты лісток на вакно прыклеіў, дарэмна, трэба было проста, як мінскі падпольшчык, рабіць сваю справу, выхоўваць патрыятызм у курсантаў. Вось гэта ты зрабіў дарэмна. І я таксама задумаюся, ці от я правы, ці не, таму што ўсё. Просто мне здаецца, ну не было у вас, ну не зараз, а яшчэ калі гэтая ўлада працягвала б існаваць, яшчэ тыя месяцы, напрыклад, ці колькі ёй засталося, все роўна знайшлася б нагода, вы як чалавек сумленны з беларускім патрыятызмам не змаглі б, яны б знайшлі другую нагоду, што вы што-небудзь дзе-небудзь сказалі, што вы зноў-такі праходзілі каля пікета, і наўрад ці я магу вас супакоіць, удалось бы вам выжыць у той Так, я сітуацыі. таксама аб гэтым думаў, так яно б і было, таму што калі гэта скончыцца перамогай улады, то гэта скончыцца вялікімі рэпрэсіямі. Прыйдуць да кожнага, у каго аркушык паперы прылеплены, прыйдуць да кожнага, і кожны будзе, атрымае нейкае пакаранне. Таму я бы атрымаў пакаранне ў выглядзе звальнення з працы. Это так, это тут уже шансаў не было. Тым больш за мной цягнецца такі, можна сказаць, як шлейф. Гэта ж не тое, што я вось... Дисидентскі. Можа, дисідэнцкі, але я б так не сказаў. Мне дзіўна нават глядзець. Я ведаю, хто стаіць над гэтым усім. Там две структуры стаіць. Першая структура — гэта стаіць управленне ваеннай контрразведкі. Это іх праца, яны шукаюць паўсюль там дыверсантаў. І я ведаю, што яны даўно сочаць за мной, і я ведаю, што яны не могуць знайсці нагоду, таму што я не стаю ніякіх палітычных партый. Я раблю сумленна сваю працу, я выхоўваю патрыятызм у сваіх курсантаў. А дагэтуль я таксама рабіў сумленна працу, спрабуючы выхоўваць той самы патрыятызм ва ўсіх вайскоўцаў. Таму што дагэтуль я яшчэ, калі я служыў у войску, я працаваў у міністэрстве абароны, там амаль 5 год. У меня ёсць такі досвед, як сваю справу можна рабіць годна і працягваць. Вось гісторыя — это адно, а вось стаўленне да сучаснасці. Можа быць, гэта не зусім ваша тэма, але ўсё-такі вы кантактуеце і са студэнтамі, і з іншымі афіцэрамі. Вось стаўленне да цяперашняй улады ў войску. Многія людзі сапраўды яны хацелі б ведаць, якія настроі войску, паколькі гэта традыцыйна зачыненая структура, акрамя там «Во славу Родины» газеты, не даведаешся, там нічога не даведаешся, праўдзівыя настроі. Ці людзі, вось як, напрыклад, тыя ж амонаўцы, гатовыя служыць гэтай уладзе да апошняга, ці войска все-таки можа застацца па-за палітыкай, ці ў пэўны час яно можа быць на баку народа, калі такі час можа наступіць чыста тэарэтычна? Па-першае, я хацеў бы працягнуць пра сябе спачатку, і потым мы перайдзем да гэтага. Калі я сказаў, што две структуры стаялі над маім звальненнем, вось одну структуру я назваў так караценька, што яны адсочвалі такі больш палітычную, можа, дзейнасць. Другая структура — это галоўнае ідэалагічнае управленне. Дакладней, гэта галоўнае управленне ідэалагічнай работы. Вось так яно, ГУІР. І вось ГУІР якраз і адказвае за патрыятызм у войску. ГУІР — цэлае галоўнае управленне, якое узначальвае генерал. Генерал, у яго палкоўнікі, падначаленыя падпалкоўнікі, такі даволі моцны штат. І вось гэта газета, якая «Во славу Родины», гэта такая структура, усім вядомая ў войску як ваяр. Таму ГУІР мае такія добрыя рычагі ўздзеяння на беларускіх вайскоўцаў. Вось я тут бы адзначыў, што ні праз газету, ні праз нават праз сайт Міністэрства абароны не бачна вось гэтага руху такога, што давайте мы зробім з вайскоўца патрыёта. А патрыёта можна зрабіць толькі тады, сапраўдна, калі вайскоўца, калі ён ведае сваю гісторыю. Ведаць гісторыю трэба. Вайсковец, які не ведае баявых традыцый сваіх продкаў, як ён іх можа працягваць. І відавочна, што мы з вамі па-рознаму разумеем гэта слова, паняцце патрыятызм, па-рознаму з уладай, паколькі для нас это сапраўды веданне гісторыі, абапіранне на беларускія традыцыі і сучасныя інтарэсы, а ўлада, яна кажа, што БРСМаўцы галоўныя патрыёты ў іх. Это тыя, хто выступае за сённяшнюю ўладу.
Вот наколькі ў войску гэты патрыятызм, які з гэтых варыянтаў патрыятызму ў войску ну, выкладаецца ці скажем навязваецца вайскоўцам? Тут, ну, разумееце, я у самім войску ўжо давно не быў, потому что я ўсё ж акадэмія. Акадэмія это не войска, это такі інстытут военный. Таму я звольніўся ў 12-м годзе. Я вот не магу просто так взять і там сказаць, што зараз робіцца за плотам. Там у той самай маёй роднай 120-й дывізіі, дзе я праслужыў амаль 15 год. Я не ведаю, але у меня я камунікую з людзьмі па розных пытаннях, і я, напрыклад, ведаю вось, што ну, няма такога, што ўсе вось глядзяць, да, прачыталі газету тую самую «Во славу Родины». Вечарам навіны Вечарам паглядзелі. паглядзелі навіны, і ў іх у галаве вот тое самае, што ім сказаў камандзір, то ўсё, яны так і заснулі спакойна. Не, такога няма. Ад апошняга салдата да генералаў, нават у генералаў, ну, мозг чалавеку дадзен для того, каб думаць, так, і галава таксама. Таму сказаць, што войска вось такое, ведаеце, як это салдат Урфінджуса, вядомай казкі, не, такога няма. Ну і зноў жа сказаць, што там занадта ўжо войска гатовае, там усё да рэвалюцыі, таксама, ну, каб узняцца, няма, і дзякуй Богу, што няма. І вось гледзячы на тыя падзеі, якія адбываюцца, можна, ну так вот кажуць, чаму войска не з народам, чаму войска там, што такое войска з народам, як можна это ўявіць сабе? Можна уявіць асобнага там капітана Карла Паўліка. Это, ну, каб хто не ведае, это такі капітан чэхаславацкай арміі у сакавіку 39-го года. Адзіны, які аказаў супраціў фашыстам. Так, немцы прыйшлі, войскі вермахта ўвайшлі ў гэты горад, дзе ён быў, там чаянковы казармы. І ён адзіны камандзір роты, ён парушыў загад вышэйшага камандавання. 40 хвілін доўжыўся бой. Всё, гэта быў адзіны супраціў, капітан. Яму там потым у 99-м годзе далі пасмяротна, ён у 43-м годзе ў концлагеры загінуў, медаль за смеласць, вот, наколькі я ведаю. Так вось, у нас такога капітана, ну, напэўна, нам такі не патрэбен, таму што навошта? Это будуць такія ахвяры, і што гэты капітан павінен зрабіць? Не. Я б яшчэ вот заклікаў, можа, вот, людзей, маладых, асабліва афіцэраў маладых, не рабіць так, як зрабіў мой калега Фёдор Кандзіранда, падпалкоўнік. Ён зрабіў такі мужны паступак, я з ім разам служу на кафедры, яго вот недавно звольніўся, ён рапорт напісаў, ён не згодны з гэтым. Ён не згодны, ён сыходзіць у іншае жыццё, ну, іншую, сыходзіць з войска, так? Але ён вельмі сумленны чалавек, ён вельмі класны прафесіянал. І вось самі уявіце, калі зараз будзе гэта хваля гэтых рапартоў, пачнуць людзі сыходзіць з войска, і хто там тады застанецца, і афіцэры. Таму я вам скажу, што там дастаткова, больш, чым дастаткова сумленных людзей, і яны з народам, і яны жыццё за радзіму нашу пакладуць, не задумваючыся. Таму тут скаваць войска нельга. Я думаю, і немногія нашы гледачы, ўвогуле грамадства ведае, што сапраўды ў матэрыяльным сэнсе войска ну, непараўнальна нізка, скажем, ацэньваецца дзяржавай у параўнанні з тым жа міліцыяй. Маладыя афіцэры атрымліваюць па 900 000 рублёў і толькі ўжо там вышэй. Карацей, і пры гэтым, калі ў Расіі атрымліваюць 5 разоў больш. Вот як войску гэта ацэньваюць, то, што заробкі дастаткова нізкія, даўно не раслі? Ну, я не могу сказать, потому что я уже вам отказываю, что я в войску не служу. Я нават не ведаю, якія заробкі. Вот вы сказали, ну, может, так і ёсць. Але ёсць пэўныя такія моманты. Вот вы сказали, то, что у России вайскоўцы, ну, атрымліваюць нашмат больш, асабліва вайсковыя пенсіянеры. І вось гэтыя, можа, ведаеце, там у галаве якога афіцэра і ходзяць такія бражэнні, што вось бы прыйшла сюды там Россия, і я пачну атрымліваць адразу там у 3-5 болей грошай. І ўсё, што, ну, мова тая самая застаецца. Зменім чырвона-зелёны на трыкалор, ці пусть яны разам будуць. Такія, магчыма, ёсць людзі. І я нават ведаю людзей, якія мае былыя службоўцы, якія перайшлі палкоўнік, ён будзе глядзець, пазнае, пра каго я кажу это, так? Што ён, все, служылі разам, все, ён там з Бабруйска, але ў яго бацька ваенны вайсковец, рускі па нацыянальнасці. Ну што, ён такі, рускіх шмат, яны класныя, все, это наш народ. Але калі ён выйшаў на пенсію, так аказалася, што ён нарадзіўся там у Расіі, у яго была магчымасць перапісацца на расійскую пенсію. І ён хутка гэта зрабіў, там прапісаўся недзе там
в Россию, там, где яго родныя, але ён жыве тут, ладно б ён з'ехаў, жыве тут, і ён гэта рабіў для чаго? Каб атрымаць вялікую пенсію. І потым я сустракаю, ён такі нос павесіў, кажа, я нічога не выйграў, так? Але это самае, я кажу, ну, ведаеш, тут папахвае ўсё ж такое, ну, здрадай. Я разумею, калі б ты сышоў у Россию, ну, это все, ну, это жыццё, так трэба. Але ездзіць туды, ну, зато я, кажу, в санаторый езжу. Праз увесь усю матушку Россию бясплатна. Ну, ездзіў в санаторый, дзякуй Богу. Такія людзі ёсць, але гэта адзінкі. Таму наше войска, яно войска нармальнае. І проста зноў жа кажу, што капітана Карла Паўліка нам не патрэбна. У нас армія дысцыплінаваная, ну і проста мы чакаем загаду. Ну а тут вы ўжо ведаеце, што загад ён паступае вышэй. Ну я аптыміст, таму што праз мае рукі, можна так сказаць, я не хірург, але настаўнік, да, праз мяне прайшлі тысячы курсантаў. І гэтыя тысячы курсантаў зараз служаць у войску, яны мяне пазнаюць, яны мне тэлефануюць, это лейтенанты, старшыя, капітаны, ужо, можа, хто стаў маёрам. І ну, я вспамінаю, можа, прозвішча забыць, але я памятаю іх вочы. Это вочы сапраўдных афіцэраў. Так што вось так. Дзякуй. Госцем сённяшняй размовы был падпалкоўнік запасу Віталь Чыквінскі, які захоўвае аптымізм наконт стану беларускага войска. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.